Хачу вам заставіць невялічкую думку на сённяшні вечар. У адной сям'і нарадзілася паралізаваная дзяўчынка, але яна магла толькі трошачку двигаць сваімі рукамі. Але нягледзячы на тое, што яна была паралізаваная, яе маці захацела, каб яна гуляла на скрыпцы. Ніхто з настаўнікаў не хацеў ёю займацца, але знайшлася адна, якая вызвалася дапамагчы. Спачатку у яе нічога не атрымлівалася. Ёй было вельмі цяжка трымаць скрыпку. У яе выпадаў з рук смычок. Але праз дапамогу настаўніцы, праз падтрымку яе маці, праз год яна змагла згуляць цэлую п'есу. Таму я жадаю кожнаму з вас, таксама сабе, ніколі не апускаць рукі і ісці заўсёды наперад. Памятайце, праз падтрымку сваіх родных і блізкіх вы можаце зрабіць мага больш, чым запланавалі. А калі ва ўсім гэтым будзе Бог, то ўвесь свет будзе ў вашых руках. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амин. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не пахарджай маленнем нашим, и от усялякой злой пригоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Паня наша, опекунка наша, суцяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас пояднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдай. А зараз у духу веры примите благословение нашего Пана. Пан с вами. И с Духом Твоим. Некай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите у супокоя Христа. Дякуємо Пану Богу. Всяго налепшего.